Вітаю, шаноўныя! Мяне ўсё яшчэ клічуць Джексон, а гэта рубрыца «Украсці за 60 секунд» у BeamNG Drive. Нагадаю асноўныя правілы рубрыкі. Першае. Даехаць ад кропкі А да кропкі Б. Другое. Ехаць агрэсіўна. І трэцяе. Даехаць без копаў на хвасце. Усю інфармацыю аб заданні мы ўжо атрымалі. Увогуле, адна банда пры рабаванні банка здзейсніла памылку, і яны запыталі цень абавязкова узламаць тачку і адвезці ў паказаную кропку па загадзя пабудаваным маршруце. Пашкоджанні дазваляюцца. Ну що ж, тень, давай. Сядай у нашу тачку. І паехалі. Гэтая серыя, калі што, ну, незвычайная. Звычайна мы едем ад кропкі А да кропкі Б. І едем па GPS, альбо можам выкарыстаць якісь-небудзь іншыя, паехаць у іншы бок, яшчэ кудысьці. Галоўнае даехаць да кропкі Б. Але ж сёння у нас шлях, які я зрабіў спецыяльна для гэтай серыі. Вось, таму мы едзем толькі па ёму. І толькі па ёму. Даўно не было серый у гэтай рубрыцы. Напішыце ў каментарах, як вы. Чакалі, не чакалі, як яна вам увогуле спадабаецца ці не. Вось. А мы уже тым часам амаль што даехалі. Слухай, вось калі я зноў адно і тое ж, хто мяне глядзіць стала, то ведае, што першая спроба адразу ж усё атрымліваецца. Але ж калі я спрабую яшчэ некалькі разоў, ну таму што занадта хутка атрымалася, то ўсё перастае атрымлівацца. Вось, але ж як заўжды глядзі. Ну добра, добра. Ух ты, вось гэта я не чакаў. Гэта я не чакаў. Ну добра, хай так, у нас зноў атрымалось так, што мы з першай спробы прайшлі ўвесь шлях. Таму давай спрабуем яшчэ раз. Таму што нават калі я спрабаваў, а я заўжды спрабую перад серыяй, ну не перад серыяй, за колькі там, за тыдзень перад серыяй і так далей. Спрабую усе мапы, усе шляхі, усё, каб разумець, ці магчыма увогуле зрабіць тое, што я прыдумаў, ці не. Вось. Гэта для тых, хто упершыню на гэтым канале і упершыню бачыць гэтую рубрыку.
Бляха, глядзі, занадта лёгка чамусьці. І гэта пры тым, што я спрабаваў і, ну, не заўжды, але ж... Але ж бывае, што я спрабую без трафіку. І вось гэта той самы выпадак, калі я спрабаваў без трафіку, і не ўсё так было лёгка, як вось зараз. Ты глядзі, з другога разу ж таксама ўсё атрымалася. Як гэта ў мяне... Ну, назад не атрымалася, але ж до кропкі Б мы даехалі, і ўсё добра. Мяне гэта здзіўляе, шчыра. Мяне гэта, ну, здзіўляе так добра. Я думаю, тыя, хто мяне глядзяць стала, таксама здзівіліся. І адразу ж скажу, што гэта не значыць, што ўсе серыі альбо стала я буду здымаць толькі вось такія серыі, дзе мой шлях ужо адразу зроблены. То бок я не магу ні туды, ні сюды. Ой, бляха. Я... Цішэй. Пакуль размаўляў, ледзь не заўважыў копа. Так, ну добра. Галоўнае, каб з падвескаю ўсё добра было. Ты погляди, третий раз то ж самое. Ты погляди. Не, ну... Я зусім не ведаю, що адбываецца. Чаму так? Чаму так? Чаму третій з трох? Я вельмі здзіўлены, я прама вельмі здзіўлены. Ну давай яшчэ раз, у нас яшчэ шмат часу. У нас яшчэ шмат часу, калі вось... Бляха, ну чаму? Чаму так лёгка? Так лёгка не было. Ой, бляха, я забыл усё адрэспаўніць. Зараз, чакайце. Вось так. Оп, не тое зрабіў. Ой. Ну добра. Хай так. Ужо бачыце, ужо не з першага разу. Ужо не так лёгка. Ну гэта Не, у мяне калі што, не вось тут былі праблемы. Не, зусім не тут. Але калі мы зараз не зможам проста выехаць, гэта будзе ужо занадта. Цішы, вось гэта ён таймінг ледзь не поймаў. Добра, сюды. Зараз сюды. І вось сюды. Добра. Я нават з хуткасцю вырашыў усё правільна.
Тиши, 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 тиши. Так, я не разумею, чаму копаў так мало. Ну, я іх рабіў 3 машины. А іх быццам няма зусім. О. Не, ну... Я амаль на месцы. Я амаль на месцы. Так, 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 так. Все добре. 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 Да я зноў зрабіў усё без памылак, без чагосьці. Зусім. У нас нават з пашкоджань толькі пярэдні бампер, шкло трохі. Ну, амаль по кругу. І ўсё. Гэта і ўсё. Ну, трошки парогі яшчэ там. Ну, гэта вельмі лёгкія пашкоджанні для аўто ў гэтай рубрыцы. Звычайна... Гэта у гэтай рубрыцы звычайна вядома з пашкоджаннямі не ўсё дрэнна, ну, параўноўвае з іншымі рубрыкамі. Але ж, ну, зараз нават занадта мала пашкоджань. Занадта мала пашкоджань. Зразумела, што... Зразумела, што мы прыехалі да кропкі, так? Але нам тут нічога... То бок, мы можам разбурыць тачку у хлам просто. І звычайна, калі ў мяне атрымліваецца пашкоджань прям ну шмат. Прям ну вельмі шмат. Да і калі мы можам таксама, я не разумею, што сёння адбываецца. Чаму так лёгка? Чаму так лёгка? Чакай, коп, чакай, коп, чакай. Ды і ўсё. Давай тады так, зараз паглядзім, колькі ў нас часу. А, ды і ўсё, мы прыехалі. У нас не было разоў, калі б у мяне не атрымалось даехаць да кропкі Б. І ўсё. Ну, мы прыехалі, што я скажу. Дзякуй цябе за прагляд. Я спадзяюся, тебе спадабалася гэтая серыя. Але я адразу кажу шчыра, гэта далёка не лепшая серыя. Таму у любым выпадку дзякуй цябе за прагляд. Спадзяюся, ты ўжо націснуў падабайку, падпісаўся на канал, калі гэтага дагэтуль яшчэ не зрабіў. Вось, напісаў каментар абавязкова. Ну і абагуліў гэта відэа, таксама гэта дапаможа майму каналу. Ну усім удачы, усім пакуль-пакуль.